Колумбайн па-беларуску. Як і чаму падлетак забіў настаўніцу і школьніка. Вы дакладна павінны ведаць, што такое Колумбайн. Гэта гісторыя не толькі пра амерыканскую школу, дазвол на свабоднае нашэнне зброі маладых і злых падлеткаў. Падобныя гісторыі адбываліся па ўсёй планеце, у тым ліку і ў беларускай школе. Самая гучная з іх Вадзіма Мілашэўскага са Стоўбцаў. Пра яе мы сёння і паразмаўляем. Вітаем, вы слухаеце другі сезон падкаста «Галаваломка на палатно». Лютаўская раніца, Стоўбцы, 2019 год. Вадзім Мілашэўскі прыходзіць на урок па гісторыі. Замест таго, каб сесці за парту, падыходзіць да настаўніцы і б'е нажом ёй у грудзі шыю. Мілашэўскага спрабуюць спыніць яго аднакласнікі, але ён раніць нажом і іх. Затым бяжыць у суседні кабінет, дзе б'е нажом у шыю яшчэ аднаго школьніка. Праз 2 гадзіны Вадзіма затрымаюць амапаўцы ў дварах каля школы. Горад Стоўбцы са сваёй вялікай гісторыяй з часоў вялікага княства літоўскага, першая згадка аж ад 15 стагоддзя, знаходзіцца ў Мінскай вобласці. Горад стаіць на беразе Нёмана, які заўсёды гуляў вырашальную ролю ў яго развіцці. Эканоміка Стоўбцаў традыцыйна абапіраецца на розныя галіны прамысловасці і прадпрыемствы. Насельніцтва 15 000 чалавек. Гэта класічны невялічкі беларускі горад. Нягледзячы на свае невялікія памеры, Стоўбцы звязаны з больш буйнымі гарадамі развітой транспартнай сеткай, што робіць горад неад'емнай часткай Міншчыны. У Стоўбцах 1 гімназія і 3 школы. Гісторыя сярэдняй школы нумар 2 будзе заўсёды звязаная з вялікай трагедыяй. 11 лютага 2019 года 10-класнік Вадзім Мілашэўскі прыйшоў на урокі. Ён быў у школе за 10-15 хвілін да пачатку першага занятку. У раскладзе стаяў урок гісторыі. Праз некалькі хвілін пасля званка Мілашэўскі зайшоў у клас, спыніўся каля дошкі. Там жа стаяла настаўніца па гісторыі Марына Пархімовіч. У руках у 15гадовага хлопца быў нож. Ён рэзка падышоў да настаўніцы і ударыў яе некалькі разоў у грудзі і па шыі. Жанчына была ўся ў крыві і загінула на месцы ад атрыманых траўм. Вадзіма тут жа спрабавалі затрымаць яго 2 аднакласнікі – Уладзіслаў Цвірко і Руслан Шуцько. У абодвух нічога не атрымалася. Вадзім змог адбіцца ад іх з дапамогай нажа. Хлопцаў пасля забяруць медыкі і пратрымаюць некалькі дзён у шпіталі, яны застануцца жывымі пасля інцыдэнту. Пасля бойкі з аднакласнікамі і забойства настаўніцы Вадзім выбег з класа. Ён адкрыў дзверы ў адзін з кабінетаў, дзе праходзіў занятак у 11 А. Ён зайшоў у клас, мэтанакіравана пайшоў у глыб кабінета да парты, за якой сядзеў 11-класнік Александр Раманаў. Ударыў яго нажом па шыі і уцёк. Некаторы час ён хадзіў па школе, пагражаў намесніку дырэктара і настаўніку біялогіі, паспеў нават пакінуць драпіну адной са сваіх аднакласніц, якую знайшоў па-за межамі класа. Вадзім шукаў выхад са школы, якую ўжо пачалі акружаць супрацоўнікі міліцыі. Ён не змог выйсці праз запасны выхад, але знайшоў іншы спосаб, проста вылез праз вакно. У школе ўжо ведалі, што хтосьці са школьнікаў напаў на настаўніцу і аднаго з вучняў. Дзеці разам з выкладчыкамі зачыніліся ў кабінетах і чакалі дапамогі. Некаторыя школьнікі барыкадаваліся ў класах, каб нападнік не змог знайсці і параніць яшчэ каго-небудзь. Міліцыянеры прыехалі да школы раней за медыкаў, пачалі праводзіць эвакуацыю, а медыкі спрабавалі ўратаваць 2 параненых школьнікаў. Настаўніцу Марыю Пархімовіч і школьніка Александра Раманава выратаваць не змаглі. Яны загінулі на месцы. Настаўніцы гісторыі Марыне Пархімовіч было 50 гадоў. Яна недаўна адзначала юбілей, а за тыдзень да забойства адзначала вечар сустрэчы выпускнікоў разам са сваімі былымі школьнікамі. Ім яна расказала, што з сучаснымі дзецьмі больш складана, бо ў іх з'явіліся розныя гаджеты, ёсць інтэрнэт. Калегі родныя казалі пра Марыну толькі добрае. Казалі, што жанчына была добрым настаўнікам, які аддаў большую частку свайго жыцця школе. 17гадовы Александр Раманаў быў зацікаўлены ў гісторыі, ведаў Пархімовіч. Тая была класнай у яго старэйшай сястры. Раманаў размаўляў па-беларуску, шанаваў нацыянальныя сімвалы і хацеў паступіць у Польшу на паліталогію. Яго бацька расказваў, што Сашы не падабалася беларуская сістэма адукацыі, таму ён хацеў працягнуць яе ў іншай краіне. На жаль, гэтага так і не адбылося, а жыццё маладога хлопца перарваў удар нажом. Сілавікі актыўна шукалі Вадзіма Мілашэўскага. У 6 раёнах Мінскай вобласці аб'явілі план перахоп, але затрымаць школьніка змаглі вельмі хутка, праз 2 гадзіны ў дзень здарэння. Яго шукалі каля школы, усяго ў некалькіх кварталах ля яе. Хлопец хаваўся ў пад'ездзе.
Пазней сваякі Вадзіма расказвалі, што ён не аказваў ніякага супраціўлення. Сам Вадзім распавядаў родным, што затрыманне было даволі жорсткім. Вадзім Мілашэўскі нарадзіўся ў 2003 годзе. У Стопцы ён пераехаў разам з сям'ёй за год да інцыдэнту. Бацька працаваў кіроўцам, а маці тэхнічкай. Суседзі, настаўнікі, аднакласнікі казалі, што ён быў спакойным і неканфліктным. Ён добра вучыўся, сям'ю таксама характарызавалі добра. Бацькі Вадзіма дамагліся ўсяго сваёй працай. Нядоўга да стапцоўскага Колумбайна Вадзім ударыў свайго аднакласніка малатком, у таго засталася рана. Перад тым, як прыйсці ў школу, Вадзім выдаліў усе свае сацыяльныя сеткі. Журналісты змаглі даведацца, што было на старонцы ў хлопца ВКонтакце. Высветлілася, што толькі падпіскі на жартоўныя паблікі, аватарка з Гаем Фоксам, гэта ўдзельнік пархавой змовы супраць англійскага караля. З часам выява твару Гая Фокса стала сімвалам барацьбы, пратэснага руху. У час, калі следства маўчала, сваякі і жыхары Стопцаў высоўвалі свае версіі, чаму злачынства адбылося. Некаторыя казалі, што Вадзім забіў Пархімовіча Раманова, бо настаўніца заявіла яго на алімпіяду па гісторыі. Яе хутка абверглі, бо яна была непраўдзівай. Па іншай версіі настаўніца накрычала на Мілашэўскага за спазненне на урок. Экспертыза прызнала, што на момант злачынства падлетак знаходзіўся ў стане свядомасці. Нібыта ён адказваў і разумеў свае дзеянні. Але следчыя не давалі ніякіх версій, чаму ў галаву хлопца прыйшла ідэя забіваць. Пазней сам Вадзім расказваў сваім родным, што зарэзаў настаўніцу, таму што яна дастала. Наконт 11-класніка Мілашэўскі не змог успомніць падрабязнасці злачынства. Казаў бацьку пры спатканні ў следчым ізалятары, што не ведае, чаму пайшоў у той кабінет і чаму забіў Сашу Раманова. Следства скончылася летам 2019 года. Тады ж справа трапіла ў суд. У верасні 2019 года Мінскі абласны суд прызнаў Вадзіма Мілашэўскага вінаватым і прысудзіў яму 13 гадоў зняволення. Суд быў закрытым з-за таго, што Мілашэўскі быў непаўналетнім. Па словам дзяржабвінаваўцы, суд прызначыў хлопцу максімальна магчымае пакаранне. За нанесеную маральную шкоду хлопец павінен быў сплаціць 110 000 рублёў штрафу. Сваякі забітага Сашы Раманова расказвалі, што бацькі забойцы выходзілі на сувязь і на каленях прасілі прабачэння. Па словах бацькі, ён не зможа выбачыць забойства сына. Сваякі Марына Пархімовіч падчас судовага следства ўзрушаліся, казалі, што Вадзім ішоў у школу забіваць, як кветкі рэзаць. Чаму гэта трагедыя стала магчымай? Чаму Вадзім Мілашэўскі забіў сваю настаўніцу і іншага школьніка? На жаль, следства і суд далі страшэнна скупыя, бюрократызаваныя тлумачэнні. Кіраваўся хуліганскімі матывамі, дэманстраваў уяўную перавагу і выключнасць. Гэтай фразы ніяк не тлумачыць, чаму ў лютаўскую раніцу 15-гадовы хлопец, якога ўсе характарызавалі станоўча, вырашыў прыйсці ў школу з нажом і забіць 2 чалавек. Спадзяемся, што адказы на гэтае пытанне мы калі-небудзь атрымаем. Дзякуй, што былі з намі. Гэта падкаст «Галаваломка на палатно». У наступным выпуску мы раскажам вам пра тое, як юнак беларускага паходжання забіў савецкага пасла ў Варшаве.